Вітаем вас у эфире «Беларусь-3», калейдаскоп культурных новин. На календары другі дзень ліпеня. І далее у праграме агляд адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Пачнем з анонсам. 26-й міжнародны фестываль мастацтва ў славянскі базар у Віцебску пройдзе з 13 па 17 ліпеня. Па традыцыі галоўнай фестывальнай інтрыгай стане міжнародны конкурс выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2017». Беларусь на конкурсе маладых выканаўцаў прадставіць Ягор Шаранкоў, студэнт Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў, саліст Нацыянальнага акадэмічнага аркестра сімфанічнай і эстраднай музыкі Рэспублікі Беларусь пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі Міхаіла Фінберга. Таксама падчас фестывалю традыцыйна пройдзе міжнародны дзіцячы музычны конкурс. Сёлета нашу краіну на ім прадставіць 12-гадовая салістка Марыя Магільная. Тэлеканал «Беларусь-3» творчая група праграмы «Калейдаскоп» таксама рыхтуецца да мерапрыемства. У фестывальныя дні мы будзем расказваць пра ўсе цікавыя падзеі фестывалю непасрэдна з Віцебску. Да таго ж тэлеканал «Беларусь-3» будзе ажыццяўляць здымкі канцэртаў, тэлеверсію якіх можна будзе ўбачыць пасля ў эфіры нашага канала. Сачыце за выпускамі «Калейдаскопа» і пазнавайце ўсе навіны першымі. І яшчэ падчас сёлетняга міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску пройдзе трэці фэст вулічнага мастацтва на 7 вятрах. На працягу 3 дзён горад запоўняць вулічныя тэатры, музыканты і паэты з Беларусі, Украіны, Расіі, Польшчы, Даніі і Германіі. Гледачы змогуць паўдзельнічаць у карнавальным шэсці, інтэрактыўных спектаклях, убачыць сярэднявечныя фарсы, клоунаду, буфанаду і фаер-шоу. Дарэчы, у назве фэсту на 7 вятрах зафіксаваная яго сутнасць – стыхія ветру сугучна свабоднаму духу вулічнага мастацтва, у якім няма рамак сцэны, няма ні столі, ні сцен. Што цікавага адбываецца гэтым часам у музычным свеце, даведаемся з наступнага сюжэта. Бенджамін Клементайн анансаваў свой другі альбом, які будзе называцца «I Tell a Fly» і выйдзе 15 верасня. Дзве кампазіцыі ўжо можна паслухаць. Іх аснова фартэпіянныя замалёўкі ў дыяпазоне ад імпрэсіянісцкіх разліваў да рэпертуарных мінімалістычных фігур. Клавішы элегантна апраўляюць аркестроўкі, перкусія і медзь. Плюс натхнённае вакальнае выкананне Бенджаміна, ён лёгка пераходзіць ад тэнара да нізкага аксамітнага круну і назад. Дэбютнік Клементайна выйшаў у 2015-м, стаў адным з лепшых альбомаў года і атрымаў прэмію Mercury Prize. У сетцы з'явіўся кліп Кендрыка Ламара на песню «Элемент». Брутальны ролік прысвечаны цяжкасцям жыцця ў вялікім горадзе. Крытыкі адзначылі, што змешванне ў ім дзіцяча-настальгічных эпізодаў з вулічным гвалтам нагадвае фільм «Святло месяца», які атрымаў у гэтым годзе «Оскар». Здымаў кліп шведска-нямецкі рэжысёр і фатограф Йонас Лімстрём у сааўтарстве з Ламарам і Дэйвам Фры. Візуальная праца рэпера, як і яго папярэднія кліпы, напоўнена мноствам сэнсаў. І не ўсяму з таго, што ў ім адбываецца, можна з лёгкасцю даць тлумачэнне. Відэа ўжо паглядзела больш за 3 мільёны чалавек, і гэтая лічба працягвае імкліва расці. Evolve – трэці студыйны альбом на стыку стадыённага інді-року і поп-электронікі Imagine Dragons, які музыканты выпусцілі пасля 10-месячнага тура. Дэн Рэйнвальдс заявіў, што дыск з'яўляецца эвалюцыяй гурта. Першым сінглам з альбома стала песня «Believer», за некалькі дзён да рэлізу якой было апублікавана некалькі відэа з падказкамі. У іх былі схаваны кодавыя словы на азбуцы Морзе. Сама пласцінка складаецца з 11 трэкаў. У гэты раз цмокі сумясцілі свае фірмовыя рок-гімны з элементамі хіп-хопа, R&B і электроннай танцавальнай музыкі. Сэнсавы змест «Evolve» у асноўным круціцца вакол 3 кітоў – любоўныя перажыванні, развітанне з мінулым і барацьба з перашкодамі, якая робіць нас мацней. Праект «Майстры і куміры» працягвае цыкл праграм, якія знаёмяць гледачоў з таямніцамі фондаў Белтэлерадыёкампаніі. У чарговым выпуску аўтары падрыхтавалі сустрэчу з беларускім тэатральным і кінаакцёрам, заслужаным артыстам Рэспублікі Беларусь Іванам Мацкевічам, які, дарэчы, сёлета адзначыў свой 70-гадовы юбілей. Убачыць фрагменты найбольш адметных пастановак, а таксама дазнацца, што лічыць артыст сваім самым вялікім дасягненнем, вы зможаце на тэлеканале «Беларусь-3» у праграме «Майстры і куміры» заўтра ў 11 гадзін 45 хвілін. Я очень ленивый, но лень – это двигатель прогресса. Замечательно. Поленишься немножко, а потом жена тебе чего-то скажет, Людмила Степановна так настроит и вперед.
А зараз пазнаёмімся з афішай культурных мерапрыемстваў, пазначаных на заўтра. У Гомелі наступным днём адбудзецца канцэрт легенды расійскай эстрады і куміра некалькіх пакаленняў Олега Газманова. Рэпертуар артыста дзівіць сваёй тэматычнай разнастайнасцю ад лірыкі і вясёлых танцавальных песень да глыбока патрыятычных і грамадзянскіх твораў. Пры гэтым выканаўца лёгка выкарыстоўвае элементы фолк, поп і рок-музыкі. Дзякуючы яркім мелодыям, паэтычным вобразам і артыстычнаму удару, вялікая колькасць яго песень атрымалі доўгае жыццё і сталі сапраўды ўсенародна любімымі. Заўтра Олег Газманаў прадставіць жыхарам і гасцям горада над Сожам праграму «Юбілейны тур». Галоўнай падзеяй наступнага дня стане святкаванне Дня незалежнасці нашай краіны. Галоўныя гулянні і мерапрыемствы з нагоды свята 3 ліпеня разгорнуцца з раніцы каля музея Вялікай Айчыннай вайны. Пройдзе ваенны парад, у якім прыме ўдзел пяхота, вайсковая і сельскагаспадарчая тэхніка, а таксама авіяцыя і прадстаўнікі розных грамадскіх аб'яднанняў і арганізацый. Увечары будзе гучаць традыцыйны гала-канцэрт майстроў мастацтваў каля абеліска Мінск, горад-герой. У 22 гадзіны 55 хвілін па ўсёй краіне распачнецца традыцыйная акцыя «Спяваем гімн разам», у якой змогуць прыняць удзел усе жыхары Беларусі. А ў 23 гадзіны неба над сталіцай і абласнымі цэнтрамі расквецяць святочныя салюты. Заўтра, у Дзень незалежнасці, усім цікаўным і неабыякавым да айчыннай гісторыі тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў да прагляду серыял сумеснай вытворчасці Расіі і Беларусі «Смяротная сутычка». Дзейнік карціны разгортваецца ў 1944 годзе на тэрыторыі заходняй Беларусі. Немцы маюць намер перакрыць нашым войскам шлях ва ўсходнюю Прусію. Каб прадухіліць уцечку інфармацыі пра тое, як менавіта гэта будзе зроблена, непрыяцелі выкарыстоўваюць новы, нікому невядомы код, які павінны разгадаць савецкія радысты. Усе 4 серыі ваеннай драмы «Смяротная сутычка» глядзіце заўтра запар у 15 гадзін 30 хвілін на «Беларусь-3». Это ваш командир, старший лейтенант Ершова. Слушаться ее как мать родную. А стрельбе в положении лежа вы обучаете? Працягваем наш культурны прамінат. У сталічным палацы прафсаюзаў неабыякавыя да беларускай мінуўшчыны асобы маюць магчымасць пазнаёміцца са славутымі гістарычнымі аб'ектамі, якія ўпрыгожваюць або некалі ўпрыгожвалі нашу зямлю. Праўда, паўстаюць яны ў паменшанай копіі. Так, у музеі мініяцюр можна ўбачыць нацыянальную бібліятэку, холмскія вароты, ліцкі, нясвійскі замкі, косаўскі палац, віскулі і многія іншыя. У кожным аб'екце можна пераключаць падсветку, каб убачыць, як ён выглядае ўночы ці на досвітку. Макеты выкананыя са спрасаванай драўлянай стужкі. На чарзе цікавыя падзеі, якія адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Выбітная грэцкая спявачка Марыя Калас пайшла з жыцця 40 год таму. Але яе гісторыя да гэтага часу займае многіх. У Афінах адкрылася выстава, якая пралівае святло на асабістае жыццё опернай дзівы. Марыя Калас «Міф працягвае жыць». Менавіта такую назву атрымала экспазіцыя. Экспанаты, прадстаўленыя на ёй, праліваюць святло на асабістае жыццё опернай дзівы. Цяжка зразумець, якім на самой справе было яе асабістае жыццё. Мы ведаем толькі тое, што ведаем. Наведвальнікі змогуць многае дазнацца пра людзей, якія яе атачалі. Сярод 200 асабістых рэчаў Калас некаторыя прадстаўлены ўпершыню. Тут і элегантныя сукенкі, і ўпрыгажэнні, і рэчы, якія распавядаюць пра раман з грэчаскім судаўладальнікам, мільярдэрам Арыстоцелем Анасісам. На выставе ёсць кубак, з якога Арыстоцель заўсёды піў каву ў кватэры Калас. Ёсць і падораная ім пазалочаная шкатулка і залаты ланцужок, які спявачка падарыла каханаму. Некаторыя экспанаты прысвечаны апошнім гадзінам яе жыцця. Кубак, з якога яна выпіла кавы, аўтограф пастаўлены напярэдадні, крыж, які быў на яе шыі ў момант смерці, і духі, якімі яна карысталася тым ранкам. Вядома, можна сказаць, што Калас памерла ва ўзросце 53 гадоў, досыць маладая, але ўсё ж у яе было такое бурнае жыццё. Дарэчы, прадметы, прадстаўленыя на выставе, належаць прыватнаму калекцыянеру, які набыў іх у слуг і сям'і Калас. Тэлеверсію заключнага гала-канцэрта 17-го нацыянальнага фестывалю беларускай песні і паэзіі, прысвечанага 45-годдзю заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь ансамбля «Сябры», можна будзе ўбачыць на нашым тэлеканале заўтра ў 18 гадзін 30 хвілін. Легендарныя артысты ўжо 4 дзесяцігоддзі радуюць слухачоў сваёй творчасцю, злучаючы традыцыі і сучаснасць.
Атрымаць асалоду ад залатых хітоў калектыву прапануем заўтра ў 18:30 на Беларусь-3. Тут у вас у Молодечно только белорусская! Магілёўскі абласны мастацкі музей імя Паўла Масленнікава гасцінна запрашае на пастаянную экспазіцыю «Таямніца крыжа», прысвечаную страчанай святыні Ефрасіні Полацкай. У музеі застаўся ў першапачатковым выглядзе браніраваны пакой, дзе калісьці захоўваўся крыж, які ў 1161 годзе стварыў ювелірных спраў майстар Лазар Богша. Вядома, што беларуская святыня знікла падчас Вялікай Айчыннай вайны. З дапамогай мінскага мастака Валерыя Лявоніна пакой у Магілёўскім музеі ператварыўся ў касмічную прастору, у цэнтры якой трохмерная галаграфічная праваслаўная святыня. І яшчэ Нясвіжскі гісторыка-культурны музей-запаведнік Нясвіж на летні перыяд падрыхтаваў для наведвальнікаў праграму выхаднога дня ў палацы Радзівілаў. У свой юбілейны год гаспадар Нясвіжа, гетман Вялікага княства літоўскага князь Міхаіл Радзівіл-Рыбанька запрашае гасцей акунуцца ў атмасферу святаў і забаў 18 стагоддзя. Кожную нядзелю публіку чакае асаблівая экскурсійная праграма з музычна-тэатралізаваным прадстаўленнем, а таксама магчымасць прыняць удзел у займальных гульнях для дзяцей і дарослых у цэнтральным двары. Напрыканцы праграмы зноў звернемся да падзей міжнароднага фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску. І разам з госцем нашай праграмы пагаворым пра падрыхтоўку да міжнароднага конкурсу маладых выканаўцаў эстраднай песні «Віцебск-2017». Даведаемся, як беларускі канкурсант збіраецца адстойваць гонар роднай краіны на фестывале. Егор, здравствуйте. Представлять Беларусь на конкурсе исполнителей эстрадной песни «Витебск-2017» после прошлогодней победы нашего исполнителя Алексея Гросса, мне кажется, очень ответственно. Насколько уверенно себя чувствуете? Я очень плотно работаю сейчас во всех сферах подготовки. Это касаемо репертуара, внешнего вида. То есть я достаточно серьезно готовлюсь, потому что я понимаю, что второй раз Гран-при будет завоевать не так-то просто, но я все же постараюсь приложить максимум усилий, чтобы достичь этого высокого результата. Вы успели прославиться участием в украинском проекте «Голос краины», участием в национальном отборе на Евровидении, и все-таки возможность покорить славянский базар исполнители считают самым серьезным этапом. Почему? В чем важность этой ступеньки для карьеры певца? Это масштабный фестиваль, это большая аудитория зрителей. Это, безусловно, большая ответственность, так как представлять честь страны – это очень важно, и не хочется опозорить страну. Для каждого музыканта побывать на этой большой сцене в режиме прямого эфира – это очень важный опыт. И я пришел за этим опытом, ну, конечно, чтобы показать себя и свое творчество. Конкурс молодых исполнителей «Витебск» – соревнование с многолетней историей. А как готовили себя к нему? Как подбирали репертуар? Ну, что касается репертуара своего, я его выбирал очень долго, потому что к репертуару я всегда очень скрупулезно отношусь. Хочется, чтобы это были равнозначно сильные композиции, поэтому очень ответственно подходил к выбору репертуара и до конца определился с ним. В конце мая я, наверное, был один из последних участников конкурса, потому что даже когда отправлял заявку, мне писали, что все подали заявки, а Беларусь последняя. Ну, я очень уверен в каждой своей композиции. Сейчас я оттачиваю до механизма исполнения каждой песни и думаю, что я выйду абсолютно уверен на сцену и сделаю все на 100%. А что исполните? В полуфинале я буду исполнять забытая уже песня. Ее исполняли песняры когда-то, но у нас будет авторская аранжировка полностью. Получилась очень крутая песня. Очень жду этого момента, когда я уже ее исполню, потому что в голове уже представляется образ, как я буду вести эту эмоцию, и мне хочется испытать вот это ощущение, поэтому очень жду. На первый конкурсный день я буду исполнять песню тоже на белорусском языке «Крыжи». Эту песню написал Игорь Васильевич Мельников, слова Янки Купалы. Очень серьезная песня, баллада. Я ее буду исполнять с оркестром Михаила Яковлевича Финберга. Финальное мое выступление, третье. Это будет мировой хит, песня легендарной группы Queen, We Are The Champions. Мы полностью поменяли аранжировку, то есть полностью поменяли форму. Это будет абсолютно неузнаваемая песня. Люди сразу, я думаю, вообще не поймут. Получилось очень круто. Мне кажется, это один из лучших кавер-версий будет этой песни. Спасибо вам большое. Конечно же, желаем вам только победы. Будем держать за вас кулачки.
І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп культурных навін можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру, заставайцеся на «Беларусь-3».